Летась студэнцкія атрады горада працавалі на рэспубліканскай будоўлі ў Астраўцы, на рэстаўрацыі замка ў Косава, на прамысловых і сельскагаспадарчых прадпрыемствах, у аздараўленчых лагерах і, безумоўна, аб'ектах тысячагоддзя. Сёлета шэраг прадпрыемстваў Брэста таксама гатовы прыняць гарадскіх байцоў студэнцкіх атрадаў у розных галінах – педагагічнай, будаўнічай, сервіснай, экалагічнай. На данный момент у нас уже отработало 79 человек в количестве 60 студенческих отрядов. Это конкретно уже отработали. И, конечно же, есть ряд организаций, допустим, уже с понедельника есть в планах, что они уже будут приступать к работе. Дарэчы, галоўная абласная маладзёжная будоўля таксама будзе ў Брэсце. Ей стане добраўпарадкаванне тэрыторыі паўднёва-заходняга мікрараёна нумар 5. На гэтым сацыяльна значным аб'екце, мяркуюць, будуць працаўладкаваны каля 100 чалавек. Увогуле ў Брэсцкай вобласці на трэці працоўны семестр зарэгістравана больш за 3600 жадаючых. Безумоўна, напружаная эпідэміялагічная сітуацыя ўнесла свае карэктывы і ў гэты рух, але 130 прадпрыемстваў ужо гатовы быць прымаючым боком. Есть определенные сложности даже там, с ковидной ситуацией, так как организация бывает, что в данный момент не готова принять в себя студенческие отряды. Но вообще у нас организация есть, в данный момент ведется, также продолжается поиск принимающих организаций, прорабатываются рабочие места, сроки работы и так далее. Традыцыйна навучэнцы тэхнічнага універсітэта адны з лепшых у студэнцкім будаўнічым руху в области. Сёлета сваё жаданне адправіцца на маладзёжную працу тут выказалі ўжо 265 человек. Пока у нас заявки идут от принимающих организаций, пока только объекты, которые находятся в городе Бресте. Это строительные организации, виды работ различные, и благоустройства, и общестроительные, и арматурные, поэтому будем видеть. Каб далучыцца да руху студэнцкіх атрадаў, можна звярнуцца ў абласны, гарадскі і раённыя камітэты БРСМ. Вераніка Яковец, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».